Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Наталі Ігнатенко. Глядіть у гэтым выпуску. Самовольне будаўніцтва і яго наступствы. Меры па выяўленні спыненні таких парушэнняў абмеркавалі на пасяджэнні гарвыканкама. Цены пад контролем. Профсоюзы правяраюць цэнаўтварэнне на сацыяльна значныя тавары і паслугі. Чэрвень, спякота, пляж і першыя ахвяры вады і ўласнай бестурботнасці. Здароўе і прыгажосць. Як заставацца ў форме да сталага ўзросту, раскажуць госці праграмы «Добры вечар, Гомель». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Самовольное будаўніцтва ў Гомелі. Ці шмат у горадзе падобных выпадкаў і якія меры прымаюцца, каб спыніць невыкананне закона? Гэтае пытанне сталі галоўнымі на сённяшнім пасяджэнні гомельскага гарвыканкама. Апошнія лічбы статыстыкі, справаздачу аб праведзенай рабоце і планы агучыў начальнік управлення архітэктуры і горадабудаўніцтва гомельскага гарвыканкама Юрый Літвінаў. Так, у мінулым годзе было прынята 8 рашэнняў аб зносе самавольных збудаванняў. Дарэчы, пратакол аб адміністрацыйным парушэнні не складаецца ў любым выпадку самавольных дзеянняў. Аднак, калі грубых парушэнняў зямельнага заканадаўства і норма будаўніцтва няма, зносу можна пазбегнуць. Абавязковая ўмова – распрацоўка праектна-каштарыснай дакументацыі. Да прыкладу, летась у дачыненні да 6 такіх аб'ектаў было дазволена працягнуць будаўніцтва. Яшчэ 43 прыняты ў эксплуатацыю. Сёлета рашэнне ў абзносе пакуль не прымалася. Пры гэтым з улікам распрацоўкі дакументацыі працягнута будаўніцтва 2 самовольно узведенных объектов, 9 приняты у эксплуатацию. Остались стереотипы у людей, что самовольный построил, заплатил штраф, ввел в эксплуатацию. По факту это далеко не так. Предоставляется техническое заключение, которое тяжело устранить. Протоколы, штрафы большие. Это выявление нарушений в благоустройстве, фасады и прочее. На базе управления архитектуры с представителями адміністрацыі, санстанцыі, МЧС органаў і выявляюцца ці аб'екты. Дарэчы, штраф для фізічных асоб складае ад 20 до 50 базавых велічынь. Індывідуальны прадпрымальнік заплаціць до 100 базавых, юрыдычная асоба до 500. Пры гэтым у хуткім часе чакаецца змяненне ў законе, якое стане моцным стрымліваючым фактарам для недобрасумленных забудоўшчыкаў. Для некаторых катэгорый штрафы ўзрастуць удвая і больш. Цены на 4 десятки найменняў прадуктаў пад пільнай увагай прафсаюзаў. У рэгіёне, як і ў цэлым па Беларусі, працягваецца так званы народны кантроль за цэнамі. У пераліку 25 гандлёвых аб'ектаў Гомельскай вобласці. Гэта як крамы крокавай даступнасці, так і буйныя сеткавыя. Нагадаем, Федэрацыя прафсаюзаў выказала намер заняцца вывучэннем цэн і падпісала адпаведнае пагадненне з Міністэрствам антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У цэнтры увагі сацыяльна значная група тавараў. Дадзеныя афіцыйныя статыстыкі супаставяць з практычнай рэалізацыяй цэнавай палітыкі на месцах. Гэта значыць, параўнаюць адрозненне паміж заяўленым коштам тавару з фактычным. Да 12 дня кожнага месяца атрыманыя звесткі будуць перадавацца ва ўрад. Дарэчы, рабочыя групы наведваюць аб'екты без папярэджання. Мы не предупреждаем магазины о том, что мы завтра появимся, чтобы не сложилось такое впечатление, что вот пришли профсоюзы и где-то, то есть торговую надбавку уменьшили или цены отпустили. Мы появляемся там внезапно, представившись, и проводим дальше свою работу. Акрамя таго, будзе прааналізаванае цэнаўтварэнне ў сферах паштовай сувязі, транспарту, жыллёва-камунальнай гаспадаркі і медыцыны. А нашы корэспандэнты пазнаёмяць вас з першымі вынікамі народнага кантролю. 40 тысяч на рамонт і 16 на мэблю. Сёння пасля рэстаўрацыі ўрачыста адкрылі аддзяленне па грамадзянстве і міграцыі аддзела ўнутраных спраў цэнтральнага раёна Гомеля. За паўтары месяцы тут паспелі абнавіць усё, ад падлогі да столі. Дарэчы, з моманту адкрыцця аддзялення прайшло 18 гадоў, а капітальнага рамонту не было ні разу. У цэнтральным раёне жыве больш як 120 тысяч чалавек. Штодзень у аддзяленне па грамадзянстве і міграцыі звяртаецца каля 300. Абслугоўваць іх ва ўтульных кабінетах з сучасным абсталяваннем – павага для людзей і крок у рэалізацыі праграмы па тэхнічнай мадэрнізацыі ўсёй галіны. Я ацэньваю па 5-бальнай сістэме на 5-ку. И я думаю, что вот наше здесь подразделение, оно сможет обеспечить именно содержание в последующем. Самое вот состояние, оно, наверное, будет дисциплинировать как сотрудников милиции, так же наших граждан-посетителей по данным вопросам.
Протягиваем выпуск. Сегодня назовут имены лепших журналистов Гомельской области. У сядзібе Козел Паклеўскіх у Червоным березе пройдет узнагароджанне пераможцаў регионального спаборництва сярод СМИ. У гэтым годзе на конкурс было подадено 43 заявки. Упершыню отзначаць редакции, якія найбольш эфектыўна працуюць у интернете. За 10 гадоў правядзення спаборництва яго пераможцамі сталі амаль 90 журналістаў і фотокорреспондентаў, а таксама 40 калектываў друкаваных и электронных СМИ. Подробности глядите у вечернем выпуску на Беларусь-4. Больше за 100 программ знаходжання для безвизовых туристов подрихтовали туроператоры Гомельской области. У программы выходят трансфер, харчевание, проживание, экскурсии. Усяго распрацавана 125 туристичных маршрутов. Пешеходные, велосипедные, конные, водные, автомобильные и навод один авиамаршрут. При этом набирая популярность промысловый туризм, який сегодня развивают больше як 20 предприемств. Найбольш активно притягивают туристов Гомсельмаш, Туровщина, Туровский молочный комбинат. Дарэчы, у ближайшую суботу гостей чакают на белорусском металлургичном заводе. На предприемстве запланованы день открытых дверей. Наведвальникам пропонуют отправиться на оглядную экскурсию по предприемстве, посидеть за рулем автомобильной техники, примерить спецвопратку металлургов. У программы так само наведывание заводского музея, спаборництвы погрузчиков, конкурсы. Организаторы мероприемства подрихтовали для гостей великую колькость подарунков. Для молоди корыстной может стать встреча с начальником кадровой службы предприемства и керавництвам Жлобинского металлургичного техникума. Яны расскажут про особливости навучання и перспективы працаўладкавання на БМЗ. Маршрутное такси под узмоцненным контролем Дзяржаўтаінспекцыі. По 25 червеня супрацоўники ДАІ проводят на территории Гомельщины рейдовые мероприемства по проверке маршрутчиков и водителей громадского транспорта. Особливая увага надается выполнению хуткасных режимов, потребованию дорожных знаков и разметки, правилам размещения транспорта на проездной частце, перевозцы пассажиров, а так само выполнению режиму працы и отпочинку. Жыхароў региона просят не паниковать, почувши гук сирен. Сегодня распачалася комплексная проверка автоматизованной системы оповещения громадянской обороны. У период проведения проверки МНС просит заховывать спокой, заставаться на своих местах, уважливо слухать поведомления диспетчера. На водоемах Гомельской области зафиксованы первые с початку купального сезона выпадки утопления. При этом, кроме гибели 19-годового гомельчанина, стало ведомо еще про два трагичные выпадки. У Ветковском районе у Сожи потонул 45-годовый мужчина. Еще одно несчастное здарение отбылося на Припяти у Петриковском районе. Причем все места, где зарегистрированы утопления, не были призначены для купания. Причины и обставины гибели людей удокладняются. Выратовальники звертаются до всех с просьбой быть осторожными и выполнять меры безопасности на воде. Каб попередить рост сумной статистики, узмоцненный контроль. На всех официальных пляжах в области постоянно працуют матросы-выратовальники. На летний период штат гэтых специалистов павялічаны. Усяго ў регионе безопасность на воде помогают заховывать больше, як 400 матросов-выратовальников. Дарэчы, дякуючы им, с початку года у регионе выратованы 7 человек. З них один неполнолетний. Попереджено больше, як 1000 несчастных выпадков. При этом отзначается, что годовое поменьшение колькости загинувших на водоемах. Мы проводим периодические рейдовые мероприятия, как по предназначенным местам для купания, так и местам стихийного отдыха граждан, уделяя им особое внимание. Как самостоятельно освод проводят, так и совместно с другими структурами, с представителями местных органов власти, МЧС, образование участвует, государственная инспекция по маломерным судам, комиссии по делам несовершеннолетних и многие другие структуры, которые активно работают в этом направлении. Сегодня на телеканале «Беларусь-4» у передачи «Добрый вечер, Гомель» размова пойдет про здоровье. Как заставаться здоровым до старости? До каких наступств приводят наши звычки? Ці варто менять городскую метусню на вязковые будни? Ведущие и гости программы обмеркуют гэты пытанне, а так само поделятся информацией про вегетарианство, ботекс, зубные импланты и окуляры. Глядите программу сегодня в 20:40 на телеканале «Беларусь-4». Долучайтесь до размовы у прямым эфиры. Номер телефона у студии 37-519.
Гэтыя, а таксама іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. Далей у эфіры спартыўны агляд. З навінамі спорту вас пазнаёміць Максім Савін.